Што рабіць, калі ваше дзіця зрабіла камін-аут? Самае важнае, падзякуйце за давер. Скажыце, што любіце яго, яе. Не пытайце, ці гэта фаза, не райце лекара. Проста падтрымайце. Для падлетка гэта момант велізарнай уразлівасці. Скажыце дзякуй. Дзякуй, што даверыўся, даверылася альбо даверыліся. Я люблю цябе. Гэта самае важнае. Не панікуйце. Вашае дзіця той самы чалавек, што і учора. Проста зараз вы шчырыя адно з адным. Пазбягайце шкодных фраз. Не дапамагае, гэта фаза. Ты упэўненая, толькі нікому не кажы. Такія словы ствараюць сорам, а не бяспеку. Спытайцеся, што патрэбна. Проста і далікатна. Як я магу цябе падтрымаць? Даведайцеся больш. Пашукайце інфармацыю ў інтэрнэце. Дзіця не павінна вас усяму вучыць. Пацвярджайце, а не проста прымайце. Ужывайце іх імя і займеннікі, паказвайце падтрымку. Абараняйце іх. Ваша рэакцыя ўплывае на псіхічнае здароўе дзіцяці. Прыняцце сям'і значна зніжае рызыку дэпрэсіі і самашкодніцтва. Вашая любоў абараняе.